Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Нягледзячы на сваю маладосць, моя сённяшняя суразмоўца ўжо лаўрэат нацыянальнай прэміі ў галіне літаратуры. Вось пачну з цытаты вашай, Маргарыта. Вітаю вас, па-першае, ў студыі. Добрый день. Калі я прадстаўляюся перад любой аўдыторыяй, то звычайна кажу, што я пісьменнік. Гэта вашы словы. Не ведаю, наколькі заслугоўваю гэтага наймення, але пісьменнік той, кім бы мне хацелася сябе бачыць праз гадоў 10. Вот у гэтым прызнаецца Маргарыта Латышкевіч. Маргарыта Латышкевіч, паэтэса, празаік, літаратуразнаўца, фольклорыст, рэдактар аддзела прозы часопіса «Маладосць». Нарадзілася ў Брэсце, закончыла філалагічны факультэт, магістратуру і аспірантуру Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Піша ў розных кірунках. Маргарыта Латышкевіч, лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі 2016 года у намінацыі «Дэбют» за кнігу «Яблыкі». Больш, чым пісаць, любіць толькі маляваць. Вось, Маргарыта, скажыце, конечно, вось як вы аднесліся да такой прэстыжнай прэміі у маладым узросце адразу пасля першай кніжкі? Калі шчыра сказаць, гэта была такая, правда, нечаканасць. Я, канешне, падала дакументы на прэмію літаральна ў апошні дзень. Вось. І, я асабліва не тое, каб я на штосьці разлічвала. Вось таму гэта быў шок прыемны, канешне. Вось, прыемная, зноў жа, нечаканасць, тым больш, што мне так вот пашчасціла, неяк так супалі зоркі, што ўручалі гэтую самую прэмію ў такі юбілейны год, ды яшчэ і ў Полацку. І гэта вот неяк так адно да аднаго неяк сышлося, проста такі быў калейдаскоп уражанняў. А вы рэдактар аддзела прозы часопіса «Маладосць». Вот цытата: «Калі малады чалавек адчувае ўнутры сябе патэнцыял, хай ён яго не абмяжоўвае, заганяць сябе ў рамкі нешта нездаровае. Чым болей рамак, у якіх ты існуеш, тым меней месца для цябе». Вось маладая беларуская проза, напэўна, у многім падтрымлівае гэта, таму што, пошук формы, нетрадыцыйнасць, напэўна, гэта для ўсіх маладых характэрна, але ці з'яўляецца гэта літаратурай? Да поўнага этапу ты пішаш, ствараеш, ты з'яўляешся аўтарам тэксту. Але, можа быць, не варта голасна казаць пра сябе, біць сябе пяткай у грудзі, так, і крычаць на ўвесь свет, што вось я такі весь сябе пісьменнік. Але, уласна, вось гэтая парада датычна рамак, гэта, хутчэй, нават не парада, можа быць, просьба датычна тых жа нашых маладосцівскіх аўтараў не спрабаваць пісаць як нехта, не спрабаваць арыентавацца на нейкія ўзоры, нават самыя высокія. Трэба іх ведаць, але пісаць увесь час пад кагосьці, спрабаваць заганяць сябе вось у нейкі аднойчы пабачаны ўзор, гэта сапраўды не дужа здарова. Таму што літаратура, як любая творчасць, як любое мастацтва, гэта прыгожа таму, што яно ўсё рознае. І вось калі браць тых жа маладосцівскіх аўтараў, празаікаў, я за 3 гады пазнаёмілася так от хораша з тэкстамі многіх і многіх з іх. І мне бачыцца тут такое, ведаеце, поле разнатраўе. Яны ўсе розныя, і яны ўсе аднолькава прыгожыя. Травы духмяныя. Канешне, самыя духмяныя. Ёсць такія дзьмухаўцы пушыстенькія, яны іх даткнеш, і ён паляціць. А ёсць такія калючыя. Трошкі калючыя, але нават у якім-небудзь татарніку ёсць свая прыгажосць, можа быць змрачнавата, але гэта таксама прыгожа. А ёсць валошкі. Сімвалічна, для маладосці, напэўна, валошка, васілёк — гэта якраз маладосцівская кветка. Я ўпэўнена, што вось з тых аўтараў, которые у нас друкуюцца ў маладосці, пасля выйдуць, а ўжо, можа быць, ёсць вельмі такія моцныя, вельмі цікавыя, вельмі своеасаблівыя аўтары. Калі часопіс «Маладосць» перайшоў, вось, скажам, на такі ўзроставы цэнз, калі друкуе в асноўным прозу толькі маладых, некаторыя сказалі, што можа быць заніжанае патрабаванне да якасці прозы, не?
Трэба сказаць, што сапраўды для таго, каб пісаць прозу, трэба мець за сабою жыццёвы вось гэты досвед, нейкую базу, без якой ты, напэўна, не напішаш. Я гэта ведаю па сабе, таму што для мяне напісаць тэкст, нават вось невялікае апавяданне, нават лёгенькае, гумарыстычнае, было да пэўнага ўзросту проста немагчыма. Неяк оно не вельмі клеілася, не сыходзілася, не задавальняла мяне, як бы, ўжо не кажучы пра тое, што гэта камусьці паказваць. Але мне здаецца, што ў дадзеным выпадку вось у часопіса ў такім разе з'явілася магчымасць падтрымаць тых, хто, можа быць, яшчэ не з'яўляецца вось тым самым літаратарам прафесійным, тым самым пісьменнікам, так? Хто яшчэ, можа быць, проста вось спрабуе сябе і каму вельмі настойліва, вельмі моцна патрэбная, апірышча нейкая, падтрымка. А гэта праўда важна. Таму што я ведаю вельмі многа сапраўды таленавітых маладых людзей, якія ўвесь час пачынаюць задаваць сабе вось гэтае пытанне: твар ли я дрожащий или право имею? Ці маю я права пісаць? Яны пачынаюць чытаць усе гэтыя матывацыйныя кніжкі, матывацыйныя цытаты, і ў выніку трацяць каштоўны час на гэта, у які яны маглі ўласна нешта зрабіць. Вось. А тут чалавек малады, вось гэты, які толькі-толькі пачаў нешта ствараць, які толькі-толькі пачаў свой шлях, вось нялёгкі аўтарскі шлях, тут ён можа прыйсці да рэдактара, рэдактар скажа яму там: вось тут ты, напрыклад, малайчына, а вось тут трэба дапрацоўваць. Можна паказаць чалавеку, як трэба рабіць. Самае прыемнае, што ты пасля бачыш, што аўтар гэта ўспрымае. І вось гэты патэнцыял маладосцеўскі, малады, іменно звязаны з нейкім навучаннем, вучнёўствам, так? Таму што маладосць — гэта таксама час, калі чалавек убірае ў сябе як мага болей ведаў, калі ён якраз такі напрацоўвае свой досвед. Можа быць, вось гэты патэнцыял — гэта якраз тое, што маладосць, напэўна, як часопіс і павінна несці. Існуе такая показка літаратурная, ўжо не ведаю, каму з класікаў гэта прыпісваюць гэтыя словы, што прыходзіць малады чалавек і прыносіць рукапіс і кажа: вот вы парайце мне, варта мне пісаць ці не. А класік адказвае: калі можаш, не пішы. Так. А вось вы прызнаецеся, я зноў працытую вас, магу сказаць пра сябе, калі я крытык, то самы жорсткі і жудасны перш за ўсё для сябе. Астатніх крытыкаваць праблематычна, таму што я не магу поўнасцю акунуцца ў сітуацыю, што выклікала ў чалавека пачуцці, з якімі быў складзены гэты канкрэтны твор. Вось крытыка. Наколькі крытыка патрэбна сённяшнім маладым і наколькі яна аўтарытэтная, каб адчуць, што гэта сапраўды праўдзіва, што гэта сапраўды дапаможа. Я памятаю, як на мою першую кніжку я атрымаў разгромную рэцэнзію Валянціна Тараса, і мне давялося над гэтай працаваць, і потым, калі Тарас пахваліў вельмі, то я быў вельмі усцешаны. Разумею. Справа ў тым, што ў літаратуры і мастацтве перыядычна друкуюцца агляды на часопісы. Вось, і я помню сваё адчуванне, я тады толькі-толькі пачала працаваць рэдактарам. Я помню, калі агляд такі рабіла Наста Грышчук, і калі яна раптам хваліла: божачкі, якое гэта было задавальненне. Наконт крытыкі, мне здаецца, што, канешне, гэта рэч вельмі важная і вартая і складаная. І важная яна хаця б таму, што крытыка найперш з'яўляецца непасрэдным, жывым такім і вельмі глыбінным паглядам на тэкст. Ты разумееш, што твой тэкст прачыталі, і не проста прачыталі, яго прачыталі вельмі так адказна, вельмі старанна, яго разгледзелі з пункту гледжання яго мастацкай вартасці. Тут жа табе і нейкі такі душэўны, можа быць, чытацкі вопыт перадаецца ў гэтым самым крытычным тэксце. Натуральна, гэта вельмі патрэбна. Датычна таго, наколькі сучасная крытыка можа, скажем так, адпавядаць патрэбам ці запытам часу. Я думаю, што
асаблівых варыянтаў у нас, в прынцыпе, няма. І, дарэчы, вельмі, напэўна, сімвалічна. Ідзе пошук крытыка, ідзе актыўны пошук, як, у прынцыпе, у літаратуры у нас пошук героя, пошук аўтара, так тут і пошук сапраўднага крытыка. Нягледзячы на тое, што ў нас ёсць у сферы крытыкі, у сферы літаратуры ці там кнігавыдавання свае цяжкасці, звязаныя з часам, так, з тым жа інтэрнэтам, з магчымасцю папулярызаваць тэксты як крытычныя, так і, уласна, літаратурна-мастацкія тэксты. Дык вось пытанне з папулярызацыі іх у інтэрнэце. Нягледзячы на ўсё гэта, тым не менш, людзі пішуць як мастацкія тэксты, так і агляды на гэтыя тэксты, літаратуразнаўчыя агляды, крытычныя агляды. Значыць, гэта справа, яна не знікне. Можа быць, яна проста трошкі зменіць форму. Можа быць, зноў жа гэта будуць агляды якіх-небудзь блогераў, іхнія распакоўкі, вось гэта папулярны фармат распакоўка кніг, сучасная такая, так, за якой цікава назіраць гледачам, чытачам, вось гэта канкрэтна блогера. Таму мне здаецца, што крытыка як і літаратура, яна проста пяройдзе, будзе адпавядаць патрэбам часу і, можа быць, трошкі зменіць фармат. Але вось гэта яе ядро, вось гэта яе лагічны цэнтр вось жывога, прафесійнага водгуку на канкрэтны тэкст, на канкрэтную мастацкую з'яву, яна нікуды не знікне, яна не зменіцца. Я ведаю, што вы любіце фэнтэзі, Толкіна любіце, а вот як беларускае фэнтэзі пачуваецца? Я вам скажу, па-першае, у мяне ёсць вось гэты 3-гадовы досвед працы з маладосельскімі аўтарамі. Я вам скажу, што фэнтэзі нязменна выклікае цікаўнасць у нашай моладзі. І гэта, насамрэч, вялікае прыносіць задавальненне, таму што ты бачыш тэксты, которые дасылаюцца ў маладосць. Дарэчы, гэта не толькі, скажам, фэнтэзі жанрава, гэта, напрыклад, і навуковая фантастыка, это могуць быць і антыутопіі. То бок, вось гэты фантастычны блок, ён досыць шырокі, разгалінаваны, людзі ў ім працуюць, маладыя, таленавітыя людзі. Гэта вельмі прыемна, таму што, вось, скажам, працуючы рэдактарам, можна бачыць гэтыя тэксты, вось, літаральна атрымліваць іх з першых рук. Многія з маіх сяброў якраз такі таксама захапляюцца фэнтэзі, самі яго пішуць, і вялікае задавальненне таксама чытаць іх кнігі, спрабаваць неяк так вось адчуць гэты свет, народжаны блізкім табе чалавекам, так, ягоным розумам, акунацца ў гэтыя светы. Гэта, сапраўды прекрасна. Дарэчы, вось на фестывалі горада кнігі ў гэтым годзе, ў красавіку, мы якраз сёння вела размовы з адной з арганізатарак, Ольгай Воўк. Мы плануем зрабіць нешта кшталту такой невялічкай пляцовачкі для якраз такі абмеркавання беларускага і дакладней, калі ўжо яшчэ вузей, беларускамоўнага фэнтэзі, таму што айчынная літаратура ў нас, яна карыстаецца 2 мовамі, і як бы мы пра гэта не можам забывацца. Але вось у гэтым годзе мы хацелі звярнуць увагу на беларускамоўнае фэнтэзі. Вось мы зараз абмяркоўваем, каго з маладых аўтараў запрасіць. Тым больш, што вось у мінулым годзе з тым жа фестывалем у нас быў вопыт складання зборніка. Ён называўся «Мінск назаўжды». І ўжо там былі такія досыць яркія аўтары, которые пісалі фэнтэзі, прычым фэнтэзі звязаныя цесна з нашым родным горадам, з Мінскам. Гэта насамрэч вельмі прыемна, вельмі хораша. І я спадзяюся, што мы не толькі, скажам, пагаворым у красавіку на гэтым фестывалі пра тэорыю фантастыкі, пра тое, як варта пісаць фэнтэзі, пра тое, якія ёсць нейкія там хітрыкі у гэтым жанры, але і пачытаем услых тэксты, таму што вось насамрэч вельмі прыгожа чытаць кнігі, ды яшчэ і не самому, а вось разам з усімі чытаць іх услых і атрымліваць разам вялікую ад гэтага асалоду. Ну і наша бліц-апытанне. Што для вас значыць патрыятызм? Любоў, найперш любоў, так. Птушкі і звяры вялікую ласку да таго месца, дзе нарадзіліся. Скарына, так. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Тыя, да которых цягнецца ягоная душа, не абмяжоўваючыся. Чым болей, тым лепей. В прынцыпе, трэба чытаць кнігі. Што зараз вы чытаеце? Я зараз закончыла чытаць кніжку Кацярыны Захарэвіч «Час вогненна птушкалова». Накідала на яе невялічкую рэцэнзію, дарэчы, такую сяброўскую, нефармальную, яна якраз вісіць у інтэрнэце. Вось, а цяпер збіраюся прыступаць да кніжкі Стэфана Корфа. А ваш любімы беларускі пісьменнік? Караткевіч. І Баршэўскі. Мне іх 2, я не магу вырашыць, я не магу выбраць. Што для вас беларуская мова? Як казаў Караткевіч, гаварыць па-беларуску гэта натуральна як дыхаць, таму гэта паветра, кісларод, без якога нельга.
Што ж, дзякуй вам за кніжку, якую вы мне падарылі. Мне гэта вельмі прыемна. Вось. А нашым тэлегледачам я нагадаю, што сённяшняя моя суразмоўца, сённяшні госць гэта Маргарыта Латышкевіч, пісьменніца, журналістка, выкладчыца і лаўрэат нацыянальнай прэміі Рэспублікі Беларусь у галіне літаратуры. Сустрэнемся праз тыдзень. Усяго найлепшага.